Першая пісьмовая згадка пра бярозу датуецца 1477 годам, калі ўладальнік Ян Гамшэй пачаў актыўна развіваць гандаль з персанальнага дазволу вялікага князя Жыгімонта Старога. На пачатку 17 стагоддзя бяроза пераходзіць ва ўладанне славутага канцлера ВКЛ Льва Сапегі, чый род і заснаваў тут касцёл Святога Крыжа і манастыр картузаў. Казімір Леў Сапега, сын Льва Сапегі, у 1648 годзе выступіў фундатарам невялічкага кляштара, які потым стаў найбуйнейшым каталіцкім храмавым комплексам у ВКЛ. Зямля для збудавання кляштару была абрана на месцы пушчы, дзе некалі падчас палявання бацькам фундатара быў знойдзены драўляны крыж з выявай Хрыста. Праз гэта храм быў асвечаны ў гонар Святога Крыжа. Яго будаванне скончылася ў 1689 годзе. Брама кляштара ўяўляе сабою абарончы будынак з бойніцамі, які вядзе ў двор, прызначаны пад гаспадарчыя патрэбы. Карпусы келляў манахаў, дапаможных і гаспадарчых службаў утваралі замкнёны ўнутраны двор. Другі прастакутны двор утваралі калідоры галерэі, што злучалі двухпавярховыя карпусы келляў манахаў-самотнікаў з касцёлам. Дэкаратыўнае аздабленне, пілястры, гарызантальныя і вертыкальныя падзелы, глыбокія нішы, фігурныя франтоны. Сам касцёл – гэта трохнефная базіліка з 3 гранёнымі апсідамі. Да сярэдняй апсіды далучалася 8-гранная шмат'ярусная вежа-званіца з купалам баней, якая фармавала сілуэт ансамбля. У інтэр'еры было 13 алтароў, аздобленых стукавай лепкай і разьбой па дрэве, паліхромнымі з пазалотай скульптурамі, карцінамі мясцовых і італьянскіх майстроў. Дах быў з ліставой медзі, а падлога з выбітнага мармуру. У 1679 годзе кляштар атрымаў ад караля і вялікага князя Яна Сабескага прывілей на кірмаш у свята адшукання Святога Крыжа, што спрыяла больш шырокім гандлёвым магчымасцям мястэчка. Ужо на той час кляштар быў уладальнікам вялікай зямельнай маёмасці. Крыніцамі яго прыбытку былі аперацыі з зямлёй, гандаль і розныя рамёствы, а таксама падарункі магнатаў і шляхты ўзамен на права быць пахаванымі ў крыпце касцёла. Дзякуючы дзейнасці манаскага ордэна, мястэчка займела назву Бяроза Картузская. Падчас паўночнай вайны ў красавіку 1706 года бліз бярозы адбылася сутычка са шведскімі войскамі, што разрабавалі манастыр і кляштар, а манахаў забралі ў палон, пасля чаго патрабавалі вялікі выкуп. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай цэлае стагоддзе сышло ў расійцаў на рабаванне маёмасці манаскага ордэна картузаў. Дайшло да таго, што нават цэгла і меднае пакрыццё даху былі знятыя і накіраваныя на будаўніцтва храмаў, што належалі ўрадаваму сіноду. Праз жорсткую палітыку акупантаў храмавы комплекс прыйшоў у заняпад. Пасля завяршэння Першай сусветнай вайны улады Польшчы зрабілі ў бярозе лагер для камуністаў і ваеннапалонных, а падчас нямецкай акупацыі салдаты Трэцяга рэйху арганізавалі гета ў былым кляштары. Сёння комплекс патрабуе неадкладнай кансервацыі і рэстаўрацыі.